Ну, як завжди, починаємо з самих наших улюблених слов, з мами Лошин. Конечно, матчина, нема нічого дорожей на гэтым свеце для нас, для всіх, чим матчина мова. Мами Лошин, он тата Калошин. І от бачите ви сьогодні такі переблитані, всі мови тут переблитані. Тут є і іврит, тут є і арамейська мова, ну і їдиш тут присутнічає, всі мови на одной сторонце. І от з правого боку, коли бачите, там у тексті написано Пейсах, 3 рази написано золотими буквами. Ну, я думаю, что на 8-й день вы еще не стомились, и мы еще можем с вами протягивать, святковать и нечто спробовать говорить. Сегодня говорим снова про гэтые самые годы, про годы, агадут на сучасном иврите так кажуть, агадот, да, пробачьте. И, конечно ж, гэта одно з самых цікавых мастацкіх з'яў у габрэйскім народзе. Мы маем інфармацыю, пачынаючы з 14 стагоддзя, і от 18-19 апошнія годы былі тыя, што захаваліся. На жаль, конечно, все гэтыя падзеі, якія адбываюцца ў свеце і сёння, адбываліся ў мінулыя стагоддзі, яны не спрыялі захаванню. Але вот с нейкім цудам, нейкімі ініцыятыўнымі людзямі, якія вот нейкім чынам збіралі, асабліва гэта вот паўстала напрыканцы 19 стагоддзя, пачатку 20-го, той этнаграфічны рух. Памятаеце, мы з вами казалі некалі пра Шымана Анскага, такого знакамітага нашага земляка, які вот цэлай экспедыцыі лазіў і спрабаваў нешта захаваць, нешта сабраць. І дзякуючы вот гэтым людзям ёсць у бібліятэках, ёсць у музеях у розных усяго свету. І сёння мы з вами таксама пагуляем па гэтым, ну, калі весці нейкую метафору, вось тое мора мастацтва, якое вакол нас акаляе ўсё наше жыццё, мы паспрабуем яго вот як Майсей, да, сваім жезлом неяк троху яго вот расчыніць для сябе і паспрабаваць паглядзець, што ж там ёсць у сярэдзіне, што там такое цікавае, што такое прыгожае, і разам з вами вот адсвяткаваць так па-мастацку, музычным, мастацкім чынам гэта свята. Яшчэ раз, апошнія дні. 5786 год. Шолем алейхем, рабойсай, майне тайру, либен фрайнд, хавартесун хавейрим, колегесун, колежанкес, їденесун, їден гоетесун, гоем, мирзайнем нохдоун, гейбенон. Добрый день усім вам, поважаным сябрам, коллегам и, конечно ж, усім, хто тут присутнічає. Ми яшчэ тут, і ми починаємо. Нохамол вінч іх айх алеме на кошен, лустикін у гліклихен пейсах. Я знову яшчэ раз віншую усіх вас, конечно, з кашерним, вясёлым і шчаслівым пейсахам, святам. І зедзехаве, кунгота анойны, камихая, аганоя, унафаргенігін, уншепнахес, унлуфт. Сядайце, калі ласка, прымайце тую самую позу, якую трэба прымаць за сейдером, за столом, ну, як таким чынам, вот, прыткнуўшыся, можна нават легче, але можна просто прыткнуцца до стола, абаперціся на левую руку, кажется, абавязкова на левую руку трэба абапірацца. Ну, я думаю, что Бог не покрыўдзецца, калі на правую абаперціся. І уважліва слухайце, і, конечно, атрымлівайце асалоду і прыемнасць. І натхняйцеся. І пачнем вось з такой гісторыі, цяжкай гісторыі, калі вот гэта 100 гадоў таму назад вайна, ну, дарэчы, і як не дзіўна, актуальныя сённяшнія дні. Гэта першая сусветная вайна, і 16 год, 916 год, калі вы бачыце, і гэта наша тэрыторыя, на нашай тэрыторыі. Я не ведаю дакладна, дзе гэта, канешне, але можна сабе ўявіць, што фронт праходзіў вот тут, з боку Вільні, калі паглядзець, это Вілейка наша знакамітая, каля Маладэчна, і ўниз сюды вот так на Барановича, вот так ішла лінія фронту, ну і туды, канешне, на Украіну. І вось недзе тут якраз вот нейкая пэўнасць людзей сустракалі той самы Пейсах, менавіта габрэі. Все людзі, якія сядзяць за гэтым сталом, вы бачыце, на стале ёсць віно, на стале ёсць маца,
і свечи неабходныя, і все людзі, конечно, все гэта мужчыны сядзяць, все яны ў галаўных уборах, і хоць большасць з іх у вайсковай форме. Тым не менш, вот нават у такіх умовах габрэі мелі прызначэнне і абавязак менавіта так, хоць такім чынам, але справіць гэта свята. Настолькі яно істотнае, настолькі важнае для ўсіх. І самае галоўнае, што гэта фотаздымак зроблены на нашай тэрыторыі. На жаль, цяжка даведацца дакладна. І вот 7-й, 8-й дзень яны лічацца таксама так званае слова моет. Моет гэта значыцца свята. Вот я напісаў тут і лацінкай, і на ідышы сапраўдным, яно прыблізна так і на іврыце пішацца, і ў перакладзе на беларускую мову. Свята. Гэта святочныя дні. Вот папярэднія дні, першы, другі дзень, вот, пачынаецца, калі Пэсах, яны таксама лічацца святочнымі, і, канешне, тыя абавязкі, якія менавіта тычацца свята, яны пераходзяць на гэтыя дні. І вот 7-й, 8-й дзень таксама лічацца святамі. Зноў жа трэба трэці ўжо можна праводзіць седр, і менавіта на ім таксама вот тое, што я вам казаў ужо сёння пра бакалы і пра все гэтыя рытуалы, маца і все, што неабходна мець на гэтым стале, павінна быць. Дарэчы, вельмі цікава, што вот мы з вами вельмі часта гаворым пра хасідаў, і вось гэтыя хасіды нашы, якія пайшлі вот з 18 стагоддзя, яшчэ і так моцна распаўсюд з Украіны пачаліся, але перайшлі на нашу тэрыторыю. У нас вялікі рэгіён цэлы займаў ад Пінска аж да Вітебска, вот эта вся дыяганаль была хасідская. І вот адзін з іх, самы першы хасід, Бешт, той самы Баал Шем Тов, ад яго пайшла такая новая дастаткова традыцыя, новая для габрэяў тых часоў, для нас гэта знята новае, таму што прайшло 2 стагоддзі, нават можа больш. І менавіта вось гэту бяседу апошнюю, сейдер, будзем казаць на ідышы, сейдер, апошні сейдер, трэба менавіта вот лічыць, што гэта менавіта сейдер Машіяха, вот таго чаканага Машіяха. І мы з вами, я паспрабую паспець дайсці менавіта да той вот выявы з Агады, дзе вот гэта якраз сюжэт распавядаецца. Але гэта ўвайшло ў агульную традыцыю зараз. І яшчэ вельмі істотнае менавіта ў гэты дзень, вот тое, што вот у нас у беларускай культуры называецца дзядамі, менавіта вот якраз это іскер на ідышы, да памінання душу памерлых, менавіта вот узгадваюцца все нашы дзяды, все продкі і все дарагія нам людзі, якіх не стала ўжо на гэтым свеце, менавіта ў гэты дзень, 7-й, 8-й. І вот яшчэ цікава, што таксама гэты дзень лічыцца, вот як бы ён спалучаецца з першымі днямі, менавіта вот это рассячэнне Чырвонага мора, пераход праз Чырвонае море, калі тая войска, тая армія егіпецкая засталася ў вадзе, а габрэйскі народ быў выратаваны. І пасля яго спяваліся разам з Мір'ям. Мір'ям была вот сястра, яшчэ раз нагадаю вам, хто не памятае, сястра была Арона і Майсея, 2 вялікіх прарокаў, 2 братоў, яна была 3-я сястрыца, яна якраз, вот, яна танчыла, і яна спявала гэтыя так званыя шыры, песня у мора, каля мора, блізу мора, гімн Чырвонаму мору, і танчыла. Мы таксама яшчэ ўбачым з вами карціну. На ідышы гэта завецца шыра, проста, альбо шыры з гаям, ям гэта мора. І вот вельмі зноў жа вяртаемся да ўжо Агады. Сёння будзе поўны дзень нашай Агады. І вот такі цікавы чалавек, нават захавалася яго імя. Ён быў, то, што завецца, ілюмінатарам адначасова і перапісчыкам. Ён пісаў Торы, пісаў свяшчэнныя тэксты, і ён пакінуў цэлы шэраг менавіта вот народнай літаратуры, як Агада. Вот тыя самыя майсы, да, што завецца, майсы бухі. І больш за 10 захавалася яго. Гэта 18 стагоддзе. Йозеф бен Довід фун Лейпнік. Лейпнік гэта Маравія, гэта цяперашняя Чэхія, горад гэты вядомы. Вот менавіта ён там жыў, але нарадзіўся там, але ён адукацыю меў германскую, і большасць
ягоныя працы, ён ездзіў па розных гарадах, куды яго запрашалі пісаць вось гэтыя святыя тэксты і не зусім святыя народныя. Гэта асноўным паўночная Італія і паўднёвая Германія. І вось некалькі, нават два розных, наколькі я разумею, две розныя гады, якія захаваліся у Гамбургу і Альтонах, это такія гарады. Я вам казаў мінулы раз, што вось якраз агоды звычайна называюць, цяперашні назоў, называецца альбо па музею, у якім захоўваецца, альбо па гораду, у якім захоўваецца, альбо па нашчадках, людзі, якія валодаюць імі, нейкія прыватныя калекцыянеры, таксама называюцца іхныя імя. Вот сёння так і будзем называць такім чынам. І Йозеф бен Довід, один з таких мастакоў, імя якога дайшло до нас. І бачыце, вось тут, што цікава, у ранейшыя часы гэта не было, ў 14, 15, 16 стагоддзі я не знаходзіў такога варыянту. Вось такой просто номенклатуры, можна сказаць, такого графіку праводзенага сейдера. І тут просто все распісана па той самый сейдер, просто тут розная колькасць, у адным 12 пунктаў, у другім 13 пунктаў. І, конечно, па гадзе, вось тыя падглаўкі нейкія гады, вось тут усе яны пералічаны, і больш таго, яны яшчэ і намаляваны все. Далей. І хацелася б, канешне, пачаць троху падняць вам настрой, заспяваць вам песню «Тайры Малкі». «Тайры Малкі», ізноў жа вы ўсе ведаеце выдатна добра, але яшчэ раз нагадаю тое, што асноўная падзея, якая адбываецца на тое, чаму трэба менавіта абаперціся на левую руку і прылегчы на некую падушку, каб вельмі зручна было, каб адчуць сябе не рабом, а менавіта нават не проста вольным чалавекам, а нават царом, каралём сябе адчуць. І, канешне, звычайна, бацька старэйшына ў сям'і, ён менавіта займаў гэту пасаду караля ці цара, а уже каралева магла абірацца з сям'і, альбо жонка, альбо там нейкія, калі была сям'я вялікая, дочкі былі, то менавіта гэта як бы выглядала гэта падзея менавіта так. Кароль з каралевай і все як бы чальцы гэтай сям'і. І гэта песня якраз пра гэта, калі «Тайры Малкі», Малкі, зразумееце, гэта і ёсць каралева, Малкі, Мейлых король, а Малкі гэта каралева. І песня якраз пра тое, што пра тое самае віно, што ёсць нейкі бакал яшчэ, бакал яшчэ, які належыў дзеду. І, канешне ж, это ж вялікі гонар піць з такога бакалу і адчуваць гэту культуру, тое пераемства пакаленняў. І, канешне ж, за што трэба выпіць? Канешне ж, трэба выпіць за тую яскравую габрэйскую душу. Абавязкова трэба выпіць, за всіх, хто тут ёсць. І, канешне ж, больш таго, самае дзіўнае для габрэйскай культуры, што трэба выпіць нават і за ворагаў, як не дзіўна. І, хоць пры гэтым слёзы нават пырскаюць з бакала замест віна, тым не менш. І, канешне, трэба мацней спяваць і, канешне ж, выпіць за здароўе той самай Малкі. Taiere Malke gesund sollst du sein, gieß und dem Becher mit Wein. Bim bam ba bim bam bam bim bam ba bam. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Von dem Dosek in den Becher Glanz so schön. Und getrunken meine Seide allein. Bim bam ba bim bam bam bim bam ba bam. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Gewinn schlechte Zeiten, wir samocht wohl amol. Nur den Becher hoben gehalten, Eisen und Stahl. Bim bam ba bim bam bam bim bam ba bam. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Bim bam bam можна разом співати. Рот ми самі
vielen alle Kinder bekannt ist doch dir. Von dem Taten ist der Wächter gekommen zu mir. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Teure Malke, gesund sollst du sein. Vor wem soll ich trinken, dem Dosigen Wein? Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Lechaim will ich trinken vor dem Pinteleid. Was mutschet sich damit, und wird kein Mal nicht mit. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Lechaim will ich trinken und Tage und Anek. Vor die, was sein gefahren auf ewiger Weg. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Trink vor meine Sonne, nur sag sie nicht aus. Guck Tränen, sie spritzen von Becher raus. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Sind Hecher und Hecher, Gott, du bist groß. Behalt mache Malke dem Becher, das Liedel is ois. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Bim bam bam bim bam bam bim bam bam bam. Ну, вот такая веселая песня. Больше такой, она авторская песня, написана Марком Варшавским. Может, а нехто казаў, што ён з Адэсы з вас, з нашага вялікага калектыву. І мне вельмі прыемна сказаць, што гэта сапраўдны эдысіт. Ну, частку жыцця ён пражыў у Кіеве, нават сябраваў моцна, вельмі моцна сябраваў з Шолам Алейхем. Ён быў народны чалавек, ён быў нейкі адвакат вот, у царскія часы. І зусім не хацеў вот, пісаць ноты і песні. І вот дзякуючы Шолам Алейхем песні яго не захаваліся. І знакамітыя песні, нават вы іх шэраг, цэлы шэраг іх ведаеце. У тым ліку вось гэтая песня. Напрыклад, вот, «Крутится, вертится шар голубой», калі памятаеце, мы з вами спявалі на ідыш яе «Вуйс дос геселем». Яна на ідышы пачынаецца. Менавіта яна звязана з творчасцю гэтага чалавека. Марк Варшавский. И мы с вами трошечку не поспели минулый раз, на жаль. Кто глядел, тому это будет цікавей, кто не глядел. Ну, два слова скажу, что одна з самых знакамітых агод, якія захаваліся яшчэ з 14 стагоддзя, менавіта каталонскія, іспанскія, цяпер гэта Іспанія, Каталонія была нейкай асобнай краінай на той час. І тыя самыя сефардскія габрэі, вот яны пакінулі па сябе, яны змаглі вынесці, калі іх 1492 годзе ўсіх, хто не прыняў хрысціянства, выгналі з Іспаніі, з Каталоніі. Яны частка з іх змагла перанесці вось гэтай самай каштоўнай рэчы, таму што яны былі вельмі зроблены па-мастацку. Это сапраўднае высокае дэкаратыўнае мастацтва. Вось тая самая, ну, тое, што залатары так званыя рабілі гэтыя рэчы. Таму што тут прысутнічаюць кастука ў гэтых кнігах. Больш таго, яны зроблены на целячай скуры, на пергаміне і вось з аздабленнем менавіта золатам, срэбрам і, конечно, все гэта было размалявана самымі найлепшымі фарбамі. І што мы бачым з вами на гэтай карцінкі? Бачым якраз дзве падзеі. Вось той самы пачатак Пейсаха, перад Пейсахам, яшчэ РФ Пейсах. Гэта якраз кашыраванне, калі вот дзяўчына злева са швабраю мые нават столю, да. А вось гаспадар сям'і, ён, бачыце, нават некай пензлікам некім ці што, з кожнага куточка, з кожнай там дзюрачкі, ён вышкарабае тыя апошнія крошкі хлеба. Вот традыцыя, бачыце, за колькі-то 14 стагоддзя, за 700 гадоў не змянілася, тая ж самая, як не дзіўна. І, ну, а справа гэта вот менавіта той, што мы з вами казалі, «Шыраз гаям», песня мора, у мора, каля мора, блізу мора. І вот Мір'ям якраз стаіць, напэўна, з круглым бубнам, гэта яна ў чырвоным, альбо вот у цёмна-сінім, у фіялетавым такім, трымае нейкі таксама, не ведаю, што гэта, музычны інструмент нейкі адмысловы.
І вот тая самая падзея, якая перайшлі мора, перайшлі. Спадзяюся, што і мы шчасліва пярэдзім гэта мора, і нешта будзе мяняцца і ў нашым свеце. І вот кінемся адразу, будзем сёння перакідацца з 14 стагоддзя ў 20-е, ў 21-е. І гэта ўжо Марк Шагал, гэта вітэбская школа. Намалявана гэта, конечно, все было ўжо пазнейшыя гады, у 50-е гады ён маляваў гэта все. І гэта якраз тая вот тыя самыя танцы, тыя самыя спевы, гэта той самы шыры з гаям. Толькі ўжо ў выкананні мастака, які наш з вами зямляк. І зноў трошку пройдземся па залатой агадзе, добра, з вашага дазволу. Што мы бачым тут? Вот гэтыя 4 карцінкі, я вам казаў, што трэба іх разглядаць зверху і справа налева. Ну, як вот габрэі чытаюць, як і старонкі чытаюцца. То вот самая верхняя карцінка, гэта хутчэй за ўсё, наколькі я здагадваюся, подпісу ёсць унізе, але расчытаць там немагчыма, вельмі дробненька напісана і на той самай арамейскай мове. То гэта хутчэй за ўсё нешта звязана, можа быць, звязана з нейкім Садомом і Гаморай, потому што там разбураны горад, там нейкі ідал стаіць, якому вот пакланяліся, не той залаты цялец, які быў пры Майсеі, а нешта другое. Но тым не менш, і вельмі цікавая гісторыя, дарэчы, нават учора мне распавялі, мы учора праводзілі спеўкі з маёй групаю і таксама святкавалі трошку, елі мацу і святкавалі Пейсах, то адзін вот з маіх прысутных, ён распавёў таксама такую гісторыю, што, ну, ведаеце пра Садом і Гамору, што там вельмі доўгая спрэчка была паміж Богам і габрэямі, што вот ці знішчаць, ці не знішчаць гэтыя гарады, гэтых грэшнікаў, і колькі павінна быць грэшнікаў у горадзе, каб все ж такі горад ацалеў, там 50, тады 40, 30, 10 до 10 дайшлі, 9, ну, вот. І ў сучаснай, ну, такой народный, скажем так, народным иудаизме існуе такое меркаванне. Ведаеце, трэба, каб было 1,5 чалавекі. Чаму 1,5 чалавекі? Таму што, калі ты сустракаеш сапраўднага праведніка, то ты таксама, як бы, разумееш, што это праведнікі, ты палова праведніка, не ён палова праведніка, а менавіта ты палова праведніка, таму што, ну, усе мы, безумоўна, грэшныя. І вот гэтыя 1,5 праведніка могуць выратаваць любы горад. На жаль, бачыце, не заўжды гэта ўдаецца. У нашых суседзяў, канешне, значна сур'ёзней справа. З левага боку верхні здымак, гэта, наколькі я разумею, гэта ахвярапрынашэнне вось паміж Авраамам і Ісаакам. Тая самая знакамітая гісторыя, калі вот на пачатку той старажытнай гісторыі вось прыносілі ў ахвяру з первенца першага сына свайго Богу, але вот менавіта анёл схапіў за руку Авраама і не даў яму гэта зрабіць. І пасля гэтага пачалася традыцыя вось таго агнца, таго мужчынскага роду баранчыка, козліка, таксама можна і козліка, можна і баранчыка прыносіць на ахвяр. І вось калі існаваў жывы той самы храм наш Іерусалімскі, то, безумоўна, гэта ахвярапрынашэнне, паднашэнне, оно адбывалася рэгулярным чынам. Але вот і гэта якраз той самы прыклад, які трэба рабіць за сталом, менавіта прысвячэнне вось таму сейдернаму сталу, пасаховаму сталу. Але вот улічваючы тое, што храма няма і немагчыма зрабіць такое сапраўднае паднашэнне, таму вот толькі можна костачку, баранью костачку ці курыную костачку, гэта якраз сімвал таго самага старажытняга ахвярападнашэння. І ніжэй, просто вот злева, ніжэй, справа, я не ведаю, што за гісторыя, а ўнізе злева гэта якраз тая лесвіца Іакова, Якуба. І вельмі цікавыя словы. Вот, да, я Господь, Бог Абрагама, бацькі твайго і Бог Ісаака. Зямлю, на якой ты ляжыш, я дам табе і нашчадкам тваім, і будуць нашчадкі твае, як пясок зямны. Вот гэта вот таксама адны з галоўных запаведей, што трэба абавязкова мець сям'ю і абавязкова вот спрыяць таму якраз вот дэмаграфічнаму выбуху, да. Гэта адзін з самых галоўных запаветаў для габрэяў. І менавіта тут намалявана гэта лесвіца Якова, і ў самым версе, там у аблоках, там ёсць якраз твар Бога.
яшчэ цікавая таксама адна з карцінак з гэтага збору, з гэтай голдены залатое гады. Чаму яна залатая, хто не ведае, яшчэ раз нагадаю, таму што фон, весь фон ён гэта золата. Больш таго, золата яно мае такую нейкую інкрустацыю, яно пэўны ўзор мае. І гэта сітуацыя якая, што той самы Якуб, і ён бласлаўляе сваіх двух внукаў, уже не дзяцей сваіх, 12 колен, а менавіта ўнукаў сваіх, Ефраіма і Менашу. Але што цікава, тое, што вот гэта стала традыцыйнай формулай. І кожную пятніцу, калі вы ведаеце, калі памятаеце гэты рытуал, альбо бачылі гэты рытуал, бацька вот самае такое істотнае, самае кранальнае, што ён павінны блаславіць сваіх хлопчыкаў, сваіх дзяцей. І менавіта вот гэта дабраславенне, оно паходзіць вот з тых самых Якубавых словаў, з таго самого благословення. Няхай зробіць цябе Бог падобным да Ефраіма і Менаша, так гэта гучыць у перакладзе. Далей яшчэ вот, і зноў жа вяртаемся да самага пачатку гэтай гісторыі, калі фараон не дазволіў выйсці габрэйскаму народу, габрэйскі народ сам мусіў уцякаць з Егіпту, і яго пераследавала войска. І вот ніжні ярус, якраз две карцінкі, справа скачуць тыя самыя фараонавы войскі, а злева вот тое ўжо мора, у якім яны ўжо тонуць, патанулі, а ўжо габрэі разам з Маісеем, Масей спераду стаіць, і ўжо паспелі перайсці, і толькі назіраюць, як гіне вось гэта навала вайсковая. Хай усе вайсковыя навалы згінуць на гэтым свеце. Кніга Зыход. Выхад і выйсце па-рознаму яе завуць. Мне больш падабаецца Зыход. І яшчэ адна з выяваў, гэта перад тым, як адбылося, Зыход адбыўся, гэта Майсей і Аарон, яны прыйшлі да фараона, і шмат разоў яны прыходзілі. Ведаеце, што насылалі розныя 10 караў егіпецкіх, мы яшчэ з іх пра іх дойдзем, пагаворым трошку, пакаранняў. То вот тыя самыя залатыя словы: «Отпусти мой народ, отпусти мой народ». Вот, на жаль, і сёння гэта вельмі, вельмі, вельмі актуальная фраза. І вот зноў вернемся да сефардаў, вернемся да тых самых Іспаніі, да Партугаліі. Просто вот я гэтымі днямі яшчэ раз перачытаў нейкія матэрыялы, настолькі мяне ўразіла. Просто асабліва іспанская катастрофа просто каласальная, але партугальская, таму што у габрэі спачатку перайшлі ў Партугалію, бліжэйшую краіну. Яны спадзяваліся, нават ім абяцалі, што нейкі будзе ім там магчымасць жыцця і існавання, але все перакруцілася наадварот, все ізноў пачалася страшэнная інквізіцыя праз колькі гадоў. І просто калі Іспаніі можна было выйсці, яшчэ дазвалялі, калі ты не хочаш пераксціцца, то просто можаш выйсці ў іншую краіну. Вялікая колькасць габрэяў, каля 50 000 сёння налічваюць, перайшлі ў ўсе бліжэйшыя краіны: Францыю, Італію, і далей Турцыю, Грэцыю, у паўднёвую Афрыку, таксама паўночную, прабачце, Афрыку, што прымыкае да Сярэдземнага мора. Але тыя, хто застаўся ў Партугаліі, гэта большасць, гэта да 3/4 называюць. То есть 3/4 насельніцтва габрэйскае перайшло ў Партугалію. І вось гэтыя здзекі, знішчэнне іх татальнае, яны нібыта мусілі ўсё ж такі прыняць хрысціянства, таму што выйсці немагчыма было. І вось гэта мараны яны зваліся, і гэтыя мараны, і гэта жахлівы пераслед аж до напалеонаўскіх войнаў гэта працягвалася. Можете сабе уявіць, 15 стагоддзя па 19 стагоддзе, гэта просто 4 стагоддзі мукаў і пакутаў. І вот такі мой мастак, амаль што наш з вами зямляк, Вілкавішкі, гэта вельмі блізка, гэта Літва, гэта блізка ад нашых межаў. І некалі гэта быў такі адзіны край, Вялікае княства Літоўскае, і просто родны нам край, вялікая колькасць беларусаў там жыве, у тых раёнах да гэтага часу. І Майсей бен Лейба, Маймон, мастак, які здолеў, змог
насуперак усім перашкодам атрымаць адукацыю, ён скончыў акадэмію петербургскую мастацкую, быў сапраўдным мастаком. І вот ён уже у тыя гады, калі сапраўды пачаліся жахлівыя часы і на тэрыторыі расійскай імперыі напрыканцы 19 стагоддзя, ён намаляваў такую карціну, менавіта дзе мараны праводзяць той самы пайсаховы сейдэр. І бачыце, вот там не надта добра відно, але з правага боку вот дзве фігуры такія уже спіной павернутыя, яны як бы адхінаюцца, гледзячы на дзверы, а ў дзвярах стаяць уже воіны, не воіны, а нейкія езуіты, езуіцкія нейкія монахі ці хто, ці нейкія злодзеі, да, якія прыйшлі ў гэты дом. І ну, бачыце, якая ўстрывожаная сітуацыя адбываецца, інквізіцыйная. І гэтыя людзі ўсе мусяць быць знішчаны і загінуць. Вось так. І больш таго, гэты нават уже мастацкі твор, таксама яго высоўвалі нейкія прэміі на медалі акадэмічныя, і нават да самога цара там даходзіла гэта у імперыі той самай расійскай, і так яна доўга, эта карціна хавалася, не выстаўлялася. І вось сам той самы Майсей бен Лейба Маймон з Вілкавішак. І вот унізе якраз зроблена была, але папулярнасць вялікая, улічвае тое, што сапраўды паўстала вялікая небяспека для габрэяў у расійскай імперыі ў той час, то была зроблена з гэтай карціны цэлы шэраг вось такіх гравюр, як бы, якія, ну, карцінкі, якія зараз, скажем, ілюстрацыі, якія вельмі лёгка распаўсюджваліся і разышліся па ўсей тэрыторыі, нават трапілі вялікая колькасць Еўропаў, іх друкавалі. І вось на карцінцы якраз бачна вось тых справа ў свеце, у святле, у праёме, дзвярным праёме стаяць вось тыя забойцы, якія прыйшлі, каб арыштаваць гэтых людзей. І каб разумець, што такое Вілкавішкі, гэта адзін з цэнтраў, габрэйскіх цэнтраў, быў доўгі час, канешне, аж да самага, вот, до Другой сусветнай вайны, на жаль. І я вам пакажу вот адзін з шэдэўраў, узор драўляных архітэктуры, гэта сінагога. Вот, калі хто памятае, мы з вами мінулым годзе я вам чытаў такую лекцыю, некалькі лекцый пра драўляныя сінагогі на вот нашай тэрыторыі, Беларусь, Літва, Украіна і часткова Польшча, Падляшша. І вот адзін з шэдэўраў, адзін з самых, вот 16 стагоддзя архітэктуры, яна захавалася, но вот загінула ў часы вайны. На жаль, тут яна моцна перароблена, вот весь фасад дабаўлены да яе, яна выглядала трошку па-іншаму. Ну, просто каб вы ведалі, да, што вот такое блізка каля нас, яно было паўсюдна ва ўсіх амаль што гарадах нашых заходніх. І зноў вяртаемся да гады, менавіта да каталонскай гады, таму што это вялікая традыцыя, іх, ну, некая колькасць, некалькі дзесяткаў, напэўна, захавалася, яны ёсць у розных музеях знаходзяцца. І вот той самы пачатак, калі ў версе вы бачыце гэта будаўніцтва нейкай там піраміды, напэўна, альбо яшчэ нават зусім з Вавілону, вавілонскай вежы. І, безумоўна, габрэі, вот тыя рабы, мы былі рабамі, Гаену Авдым там напісана на іврыце. І якраз тыя падзеі, якія адбываліся ў той час. То есть мы яшчэ рабы. І вот, ну, відаць, цяжкая праца, нават цікава па-мастацку зроблена. Там як бы два паверхі такія, як бы дзве магчымасці тлумачыць, як бы гісторыя разбіта на две. Адна гісторыя ўнізе, зусім бедныя людзі, зусім нешта робяць, яны там нешта рыюць, нешта капаюць, нейкія скрынкі. А ў версе адбываецца будаўніцтва. Але вот тое, што падымаюць на такой на вяроўцы, цягнуць, да, як бы нейкую кош, такі карзіну вялікую з нечым, да, з камянём ці з нечым матэрыялам будаўнічым. Ён знаходзіцца ніжэй узроўня нават самой гэтай крэпасці ці піраміды, якую будуюць. І, канешне, гэта вот гучыць вельмі, калі, ну, 100 гадоў назад Янка Купала, чым ты хочаш, не быць скотам. Памятаеце такі верш ягоны знакаміты. І вот тая ж самая гісторыя. 3500 год назад і 100 гадоў таму назад.
І калі вы памятаеце, я засяроджу вашу увагу вельмі моцна на тое, што самыя старыя, самыя першыя, год, напэўна, самыя старыя і самыя першыя, якія захаваліся ў нас, яны вот як бы улічваючы тую забарону на тое, што нельга маляваць габрэям асобу чалавека ніякім чынам, каб не вот гэта ідала паклонства, каб не з'явілася. І толькі Бог ёсць адзін, ён мае права вот быць стваральнікам чалавека. То якраз вельмі часта вот такі ўзор, як бы заместа чалавечыя ногі прысутнічаюць, альбо рукі, альбо галаву змянялі, ну па-рознаму, зусім па-рознаму. І вот адзін з гэтых прыкладаў я вам паказваў так званую птушыную гаду, альбо птушынагаловую гаду, па-рознаму ее называюць, дзе ўсе персанажы былі тое нармальныя людзі, все рабілі той самы седэр, всю гэту гісторыю распавядалі, шматвекавую гісторыю габрэйскага народу, але галовы іх былі ўсіх птушыныя. Ну і я вам казаў, што вот гэта традыцыя магчыма паходзіць з Егіпту, што там былі такія богі, да, некаторыя з іх якраз яны былі птушынагаловыя. І вот гэта нармальная гада, але вот часткова яна упрыгожана, як бы вот тое ж самае слово, якое напісана рабы. Эвет аводзім, на ідышы написано эвет адзіночны лік, аводзім гэта множны лік, рабы. І вот зверху такі фараон сядзіць, зайчык з вушкамі, да, вот нейкі габрэй, ці хто гэта, ну нейкай вот в образе нейкай сабака ці каго. Ён нешта, да, торбу з бакал з віном, пэўне пейсаховы падносіць фараону, і, канешне, торбу з золотам, хутчэй за ўсё. І вот як выглядае гэта карцінка, бачыце, яна, ну, дастаткова, як бы, у ёй яна вялікая гэтага гада, мы трошку паглядзім, яна ёсць такая, яна вся упрыгожана такімі дэкаратыўнымі малюнкамі і так званымі, да, гратэскамі. Гэта гратэск, слова, ну, трошку пагаворым пра яго пазней, два словы. Вот гэта калі ўсё, як бы, выглядае вельмі странна, не зусім нармальна, да, моднае, афідыш. І калі птушкі, да, маюць нейкія чалавечыя галовы, калі нейкія жывёлы там ператвараюцца на палову чалавека, на палову жывёлу, там коні, ну, всялякія птушкі, все, што магчыма, все, што звязана, все, што бегае і ползае, і лётае. І вот адна з гэтых год вы бачыце якраз перад сабой. Гэта зноў жа, да, каталонская гада. Гэта, дарэчы, ліст, які прысвечаны Борах напісана, Барух. Благословенне, гэта адно з благословенняў. І вот яшчэ з гэтай жа самай гады такі ж самы фрагмент, невялічкі фрагмент другога ліста, і тут, бачыце, зусім уже адбываецца такая зноў жа нейкі бакал, ну, таму што ў пейсах без бакалу ніяк не абыходзілася. Але тут ёсць сабака, і вот тое, што мы з вамі ўбачым у гадах у гэтых, як не дзіўна, вельмі часта чамусьці прысутнічае сабака ў розных зусім выглядах, і на седэры, і проста ў нейкіх сюжэтах. І хаця я вам казаў, што для сучасных габрэяў сабака, канешне, не зусім прымальная жывёліна, ёсць такая прыказка, яшчэ раз нагадаю вам, што калі ёсць у габрэя сабака, то гэта альбо сабака не сабака, альбо габрэй гэта не габрэй. Такая прыказка. Ну і вот тут, бачыце, такая вот тут сабака ёсць. І нешта яго нават тут не ведаюць, ці марорам, ці чым гэтага сабаку супакойваюць. І яшчэ адзін ліст я знайшоў той самай птушынай гады, птушынагаловай гады. Гэта якраз вот сыход, той самы, з правага боку скача армія фараона. Дарэчы, вот сам фараон і там ягонае войска, ці хто там, яны нейкія твары маюць усё ж такі. Але ўсе габрэі, якія, хаця не ўсе, так сама справа, вершнік такі на кані, і нават нейкая карета там за імі з гербамі, яны таксама з птушынай галавой. Але ўсе габрэі, вот яны якраз з птушынымі галовамі нясуць, дарэчы, мацу раздаюць тут, і яны вот нешта такое, нейкія сцягі нясуць, і хутчэй за ўсё нейкія там, напэўна, той самы каўчэг свой нясуць, да, скіню святую яны з сабой нясуць. Ну і все, глядзіце, яны все птушыныя насы ў іх. Зараз гэта гада знаходзіцца ў Іерусаліме. Ну, хочацца вам таксама прывесці мастацкі тэрмін, гэта афіцыйна, гэта энцыклапедычная, да. Гратэск — гэта мастацкі прыём, заснаваны на спалучэнні фантастыкі, выродлівага
камічна, рэальныя, якія даводзяць жыццёвай сітуацыі да абсурду праз перабольшанне гіпербалу. Ён стварае дзіўныя мудрагелістыя выявы, змешчваючы неспалучальныя рэчы, чалавек, жывёла, трагічнае з камічным, каб завастрыць увагу на ўтоеных баках свету або характараў. Дарэчы, гэта вельмі часта ратавала ў розныя часы, асабліва, канешне, ў часы інквізіцыі, вот этой страшэннай хрысціянскай. І ведаеце, што былі карнавалы, былі нейкія вот вельмі вялікая колькасць, ну нават у нас у Беларусі, вот на свята, ведаеце, такія ражаныя прыходзяць напрыклад на той же самы на каляды, на веснавыя святы, вось валачобнікі, напрыклад на вяселлі звычайна так само ёсць, перапранаюцца. І гэта вот мае нейкі старажытны сэнс і старажытную нейкую традыцыю, карнавальную традыцыю, якая паходзіць ад тых міні-зінгераў, тых нейкіх акрабатаў, вольных, свабодных, бадзяючыхся па свеце. І вот гэта і перайшло ў выяўленчае мастацтва. Ну, а традыцыя яшчэ больш глыбокая. Яна была ў старажытным Рыме, і ў старажытнай Грэцыі яна была. Тое, што мы ведаем, канешне. І, канешне, ў эпоху адраджэння. Вот Рафаэль вельмі шмат рабіў. Леонардо да Вінчы таксама любіў гэтым займацца. І шмат хто з мастакоў. Вот манерыстычнае мастацтва. Мы з вамі мінулым годзе разглядалі троху гэту тэму. І яшчэ адна карцінка, яшчэ раз пакажу. І цікавае тое, што вот якраз тут напісана вось хлеб беднасці і пакутаў. Тая самая маца, про якую мы з вами говорим, маца гэта вот той самы хлеб беднасці, таму што, ну, што маглі з сабой скапіць толькі уцякаючы людзі, нейкую торбу з мукой, якая была за плячыма, неслі яе, і з гэтай мукі нешта рабілі нейкія лепёшкі, вот гэтыя, ну, і у памяць аб гэтым вот робіцца гэтая самая маца. Таму і завецца беднасці і пакутаў, але адначасова гэта і хлеб волі, свабоды. Такую амбівалентную мае два азначэнні для нас. І вот гэта старонка якраз яна галахманья, вось хлеб беднасці, гэта перакладаецца такім чынам. І што мы бачым? Мы бачым, вот тут літары дзве, ёсць большым крупным планам у мяне, бачыце? І якраз вот тыя самыя морды звярыныя, кожная літара, яна упрыгожана, верхушкі яе верхавіны гэтых літар, яны упрыгожаны вот гэтымі мордамі нейкіх мядзведзей, ваўкоў, сабак, не ведаю, нейкіх жывёлаў, і да, нават чалавечая морда, за яе нейкі ліс грызе, да. Ну і справа і злева з-за ліста выглядаюць жанчыны, якія трымаюць у руцэ мацу, яна такая ў клетачку размаляваная. І, ну, а ўнізе нават нейкі зноў жа ліса ці воўк стаіць нейкі ці сабака у чалавечай уже з рукамі чалавечымі і трымае нейкі графін, пэўне з віном пысаховым. Яшчэ адна карцінка з гэтай же самай гады, это Гішпанія, Францыя, дакладна невядома, адкуль яна паходзіць. Чаму? Таму што вот тыя самыя, то я вам што там казаў, тыя міні-зінгеры, тыя клоуны, тыя акрабаты, якія шуты, якія былі і ў царскіх дварах, каралеўскіх дварах, і былі, канешне ж, у народзе, хадзілі, брадзілі па ўсім свеце, па ярмарках, у гарады. То яны ўнізе якраз трымаюць ось гэты сам тэкст, трымаюць той храм ці што, ці нейкую скінію трымаюць на сваёй спіне, і выявы іх абсалютна вот такія парадзійныя і гратэскныя выявы. Але паралельна з гэтым мы можам знайсці вот такое прыгажосць, дзе не жывёліны не гратэскныя, а жывёліны абсалютна вельмі прыгожа намаляваны, сапраўдныя птушкі вот у версіі дзве, і нават справа можна сказаць, што гэта сінічка наша, сінічка. А левее, магчыма, гэта, я не ведаю, можа туркаўка, нейкі голуб такі лясны. Ну і, канешне, вот ніжэй там і пантэра нейкая, і да, мядзведь сапраўдны, і абезьянка. Нават бачыце у іх нейкія вот ашэйнікі і у адной і другой жывёліны. Гэта вот якраз, магчыма, тыя акрабаты якраз выкарыстоўваюць. Ну, ведаеце, што ў нас, напрыклад, смаргонскія мядведзі знакаміты быў такім. І якраз і вот традыцыя была такая, захавалася, вадзіць па ярмарках мядзведзям. Гэта з горадзе Ульм, это ўжо Аўстрыя, здаецца. Ну, некая блізкая тэрыторыя паміж Аўстрыяй і Германіяй.
Яшчэ одна цікавая картинка, што мы бачым з вами, гэта, ну, это сапраўдны седр, але незвычайны. Чаму незвычайны? Таму што тое, што мы з вами бачым, за столом сядзяць адны жанчыны. Вот гэта абсалютна незвычайна. Нават злева вот жанчына, якая кіруе гэтым святам, якая першая выпівае гэту чарку віна, то яна вот якраз абаперлася на тую падушачку жоўценькую, бачыце, і левой рукой яна вот захоўвае як бы традыцыю. Ну і вот маца ляжыць кругленькая тут же, да, бачыце. Чаму, як патлумачыць? Там, магчыма, вот, ну, ёсць нават зараз у ультрадаксальнай традыцыі, напрыклад, у шабас таксама, асабліва у шабас, святкуецца асобна мужчынская компанія і жаночая компанія. Нават у розных пакоях, можа быць, альбо за рознымі сталамі сядзяць. Ну вот, а гэта ж зусім 14 стагоддзя. І я вам казаў, што мы сёння будзем перакідацца в свае часы, сёння ў часы. Гэта 20 стагоддзя, гэта хутчэй за ўсё нейкі вялікі горад Савецкага Саюза, альбо Петербург, альбо Москва, не ведаю дакладна. І вот як святкавалі, як рыхтаваліся да Пэйсаху савецкія габрэі. Гэта нейкая, наколькі я разумею, прамысловая вытворчасць, нейкая ліцейная, ці што, печ нейкая, якой льюць метал, ці што, ну, бачыце, абсалютна вот нейкая прамысловая, ну, нейкі такі вот, не ведаю, ангар, гіганцкі ангар, але ёсць тут печ, і вот на палку мацу туды укладаюць, ну, вот такая савецкая, калі хто памятае гэты час, ну, кажуць, што і ў Мінску таксама нават рабілі мацу. І вот яшчэ одна гада барселонская, той самай Каталоніі, і тут вот гэта дастаткова цікава тое, што, ну, па-першае, самым сярэдзіне таксама, хутчэй за ўсё, гэта маца. Тая ўзор пакрыта ўсімі арабескамі, рознымі нейкімі ўзорамі, кветкамі, чым заўгодна. Гэта хутчэй за ўсе вобраз мацы, круглы. Чаму? Таму што вакол яе музыкант, больш таго, вот над ёй, вышэй, калі вы бачыце, такая сядзіць альбо жанчына, альбо мужчына, не ведаю, і трымае ў руцэ две мацы. Унізе два бакала, ён як бы апіраецца на іх. Больш таго напісана ў версіі, маца напісана, маца, да. І яшчэ вот трубадуры такія вакол па дыяганалі, і ўнізе цэлы аркестр грае. Канешне, гэта вот урачыстая нейкая падзея, гэта, канешне, вот тыя самыя фанфары, і, безумоўна, гэта наданне нейкай адмысловасці, важнасці вот гэтай падзеі, якая адбываецца. Ну, ёсць такое меркаванне, што нібыта вот нейкі час, у часы антысемітызму, каб не выклікаць, не раздражняць тых самых хрысціянаў, тых самых езуітаў, тых самых інквізітараў, то нібыта вот так, ну, як бы прыхоўвалі мацу, што гэта нібыта маца, нібыта гэта проста узор нейкі, нейкае такое арабскае, усходняе такое вот дэкаратыўнае пано. Ну, але гэта маца, напісана, канешне, маца. І яшчэ адзін вельмі цікавы рытуал, я не ведаю, ці праводзіцца ён зараз, адбываецца, але вось на гэтай карцінцы з каталонскай, зноў жа, гады, ну, вот я вам казаў, вот бачыце, у сярэдзіне абсалютна такі малюнак, ну, больш-менш, скажем, рэалістычны, можна людзей пазнаць, убачыць іх, яны маюць вочы, нос і все іншае, што патрэбна ў гэтай сітуацыі, і сапраўдны стол, і все стаіць. Але вот тыя арабескі, якія каляюць, тая рама якая, яна вот абсалютна такая вот, той самы вот фантастычныя вобразы мастацкія, тут і птушкі пераходзяць у кветкі, яны мяняюцца, тут нейкія, ну, все жывёлы, і алені, і сабакі, і ваўкі, і яны такія вот менавіта гратэскным чынам аздоблена гэта все. І вот гэта падзея, я крупным планам вам пакажу. Гэта маца, хлеб бядоты, хлеб свабоды. І, канешне ж, тут узгадваецца звычайна за гэтым сталом, святочным сталом, за сейдерам, такое паняцце, як шхіны, боская прысутнасць. І вот якраз увасабленне, рэальнае увасабленне гэтай боскай прысутнасці, гэтай шхіны, гэта менавіта якраз маца лічыцца. І вот тут праходзіць абрад, тое, што, ну, на стале, вот вы бачыце, нідзе няма мацы, а маца складзена ў некую карзінку, кошык,
І гэты кошык накрыт пакрывалам. Чаму пакрывалам? Таму што я вам казаў, што выносілі тую муку, з якой пасля рабілі тыя апрыснокі ў пустыні іўдзеі, то яны у нейкую торбы клаліся. Гэта як бы такім чынам нейкім замяняе гэту торбу. І гэта карзіна, кош гэты з мацою, ён складаўся пакрыты тканіны, ён складаўся на галаву дачкі, не ведаю, старэйшай ці малодшай, но была такая традыцыя, і напэўна гэта той вобраз якраз схіны боскай прысутнасці, ён і такім чынам наглядна, рэалістычна як бы адыграваўся. І я вам пакажу яшчэ одну фантастычную абсалютна агаду, якая зроблена ў выглядзе мацы. Больш таго, гэта зусім маленечкія колцы, яны 5,5 сантиметраў дыаметр, разумееце сабе, але іх 98, яны звязаны, зроблена гэта зноў жа з цялячай скуры, з цэльнай цялячай скуры, выразаны кругі, і гэта 98 сторонак гэтай гады. Так яна выглядае, вось это другі, тое ж самае, але іншы фотаздымак, прабачце, іншая крыніца. Таму яны адрозніваюцца ў колеры, не ведаю, які бліжэйшы да арыгіналу. Ну тут нават, бачыце, тая боская рука трымае ў сярэдзіне якраз тую самую мацу ў руцэ. І напісана «мацы» справа. І так это выглядае цалкам. Ну не цалкам, але большасць з яе, 98 всяго гэтых колцаў, сторонак зроблена. Ну італьянская, хутчэй за ўсё, гэта маца. І пакажу вам яшчэ львоўскую машыну, якая вырабляла мацу, якая друкавала, пячатала, нейкі музей яна захавалася, гэта Львоў, у Львове, пэўне, ў нейкім музеі. Дарэчы, у нашым музеі ў Мінску ёсць такая невялічкая ручная таксама, якой можна было рабіць мацу, колцы. Хочацца, канешне, шмат чаго паказаць, чаго расказаць, але так хутка час праходзіць, засталося зусім 8 минутак. Адна з, як то сказаць, рэалістычных агод, гэта так званая ротшылдская пейсаховая гада, яна была зроблена недзе уже італьянская, не іспанская, не германская, а менавіта хутчэй за ўсё італьянская, таму яна вельмі блізкая да рэнесансу, яна трошку пазнейшая, 15 стагоддзя. І магчыма, нават яна рабілася, ёсць такое меркаванне, нейкае дакументальнае пацверджанне таго, што часам габрэі звярталіся да мастакоў італьянскіх, а іх было безліч у гэты час, 14, 15, 16 стагоддзі. Пры кожным дварэ багатых мецэнацкіх яны былі і замаўлялі для гады, для сваіх нейкіх нужд, замаўлялі гэтыя малюнкі. Тут цяжка, аўтарства няма, на жаль, але малюнкі ў гэтай гадзе, канешне, уражваюць. З аднаго боку яны кашэрныя, таму што яны як бы, хаця гэта яна здаравенная кніга вялікая, там усяго ёсць ёй, тут ёсць і людзі, безумоўна. Але наколькі я разумею, што гэта нейкія сюжэты, магчыма, біблейскія, але ў выглядзе жывёлаў. Тут нейкі мядзведзь з львом з левага боку, там не ведаю, нейкі таксама нейкая пантэра ці хто, і нейкае нешта рагатае нейкае. Такія, там мядзведзь ходзіць вакол некай загарадкі, там адбываецца нейкая падзея. Ўсё это зроблена, конечно, найкаштоўнейшым чынам. Это вялікая кніга, дзякуй Богу, яна захавалася. Ротшылды яны былі, і пасля ўжо перадалі яе ў ізраільскі музей. У якасці, дарэчы, нейкіх падаткаў. Яны маюць вялікую маёмасць да гэтага часу, і каб сплаціць падаткі, яны мусілі падарыць гэту, так легенда гаворыць. Яшчэ адна старонкі з гэтай гады, незвычайная прыгажосць, тут зусім нейкія касулькі, казулі, зайчык тут скача. У версіі гэтыя ініцыялы, буквы, так званыя, літары, яны ёсць. Зараз я крупна вам пакажу. Там птушки, лабэндзі, лебедзі там плаваюць у рацэ, там усе самыя райскія незвычайныя птушкі, нейкія козы, і скачуць, і зайкі, все што заўгодна. У версіі ў літары М, там якраз птушыны рай, вырай.
Да, ну бачите, то, що я вам казав, тут жена, хутчэй за ўсё гэта Ной, які ўваходзіць у свой якраз каўчэг, Ноев каўчэг. А з левага боку гэта хутчэй за ўсё рай, райскі сад. Вот яшчэ карцінкі з гэтай жа самай гады, вельмі прыгожыя, вельмі па-мастацку зроблены ювелірамі, найлепшымі ювелірамі, это рабілася пазалота. Это все, конечно, выкликаем асалоду, тую самую асалоду, якую я вам прапанаваў атрымліваць. Паглядзі, вот яшчэ цікава, гэта таксама магчыма з гэтай, магчыма з іншай гады, таму што можа быць проста другі колер зусім фотаздымку, але напісана, што гэта тая ж самая гада. Што тут вот гэты тэкст, які напісаны, вялікія літары, я іх укрупніў. Цікава, што яны таксама вот упрыгожаны выявамі жывёлаў і птушак. Просто ў літары самі ўпісаны. Больш таго, яны спачатку пазалота зроблена, а пасля, ну вот абсалютна такое дэкаратыўнае найвышэйшага гатунку мастацтва. А ўнізе, да, ўнізе, канешне ж, пейсах, конечно, сейдеры, вялікія кубкі здаравенныя, пілі віно па-сапраўднаму ў тыя часы, в 15 стагоддзі. І вот яшчэ адна, там розныя этапы застолля адбываецца ў этой гадзе. І якраз вот, да, тут пэўне маца, вот тая залатая з левага боку, ідзе якраз раздзел мацы. Так, мои даражэнькія, 56 хвілін. Давайте, на жаль, мы, як заўжды, не паспяваем, то я прагартаю, добра, трошку далей. Магчыма, мы яшчэ з вами наступны раз пагаворым, а мы дойдзем да песні, добра? Мне б хацелася вам праспяваць песню, якую я вам абяцаў, і яна тут вот. Бачце, колькі мы яшчэ не паглядзелі. Я шмат гавару, трэба проста глядзець, і я ўсё гавару. Маніштану, памятаеце ту песню, што тут идыш спалучаецца з арамейскай мовай, і идыш тутэйшы, сучасны, тут вялікая колькасць таксама прысутнічае ў славянізмаў, і гісторыя як, што тут адбываецца. Тут 4 слупкі, якраз і 4 пытанні, якія задаюць, да? Ну, памятаеце, вось той самая кранальная падзея, калі бацька сядзіць за сталом, а сын, меншы альбо большы сын, ён пытаецца ў бацькі, чаму менавіта ў ту ноч адбываюцца такія падзеі? Чаму вот у другія ночы зусім па-іншаму? Маніштану, галай-лой лагазе. Та-та-та, і вот бачыце, тут ідзе арамейская фраза, а ўнізе якраз ідзе пераклад на идыш адразу. Та-та-та, их вилдефреген, вифир кашес. 4 пытання хочу табе задаць. Та-та-та-ты. Маніштану, галай лагазе. І першае пытанне ідзе, шипхол галалой. Ось, ну давайте я вам спачатку паспяваю, добра, а пасля мы, можа быць, трошку я вам перакладу гэтыя словы. Ну, напэўна, вы ведаеце ўсё, што якія пытанні ён задае. Чаму ядуць марор, чаму ядуць мацу, чаму ядуць, да, ўсё іншае, да. Штаны, Маніштану, галай логазе. Маніштану, галай логазе. Тате, их вилдир фреген, дефир кашес. Тате, Маніштану, галай логазе. Маніштану, галай логазе. Дєвште каші і шипхол галилой, соной хлін гомице маце, галай логазе кулой маце. Але нехт фон аганс йор, есен мір сай хомице маце, оберденах фон пейсех, есен мір нормаце. Першае пытанне ёсць, што ў звычайны год, у звычайныя дні мы можам есці і хлеб, і мацу. А чаму ж менавіта ў пейсах ядзім мы мацу?
маніштано, галайло газе. Маніштано, галайло газе. Можна разом роззвучити, я ще раз це от маніштано. Маніштано, галайло газе. Маніштано, галайло газе. Die zweite Kasche ist, Schibchol Galilois, Onoi Chlin, Shior Yerokois, Halai Logaze, Morer, alle Nacht von der ganzen Jahr, essen mir alle Grinsen, aber die Nacht von Pesach, essen mir nur bittere Grinsen. Другое питання есть. Все ночи, звичайные ночи, про весь год, мы едим любую зеленину, яку хочем, але у ночь Пейсаху мы едим только горькие рослины, горькие травы, горькую зеленину. И третий слупочек. Разом. Маніштано, галайло газе. Маніштано, галайло газе. Бідріте каші і шипхол галилойсь. Ейнуну матбілі, на філу памамехос. Галайло газе, штейт пеомім. Ale nech von der ganzen Jahr, tunken mir einer viel einmal nicht, aber danach von Pesach tunken mir einmal, zweimal. Die erste Mal Chrein in Charoises und die zweite Mal Azibele in Salzwasser. Все ночи, про весь год мы можем макать и что хотим, что хотим, але у ночь Пейсаху ми окунаємо спочатку 2 рази, да, свій мол. Перший раз мол, пробачте, хрен або марор. У Харойсис, пам'ятаєте, що Харойсис така паста робилася з ізюму, там, з медом, з яблука, все разом перемішувалося. Це та сама глина, яка у Єгипті не давала життя абреям, яны нешта мусили робити. І, звісно ж, пізніше вже і ранее ще, да, у тим самим, ось, у той Вавилонії. І, ну, перший раз, я ще раз повторю, хрен у Харойсис, а другий раз цибулис, або карпес. Карпес так само нека така рослина горка, да. І у соленую воду ще, мало того, що горка, так ще повинна бути і солона. От як бути рабами, і горка, і солона. Не будьте рабами, да. Маніштано, галайло газе. Маніштано, галайло газе. Диферте каші, шипхололой, соною хлін, бейною швінуен місубін, галайло газе, кулану місубін. Alle Nacht von der ganzen Jahr, essen mir sei sitzen, du kannst sein ungelernt, und über Nacht von Pesach, essen mir ungelernt. Маніштано, балайло газе. Маніштано, галайло газе. Галайло газе. Так поется эта песня. И перекладается 4-й слупок таким чином. Все ночи, сквозь весь год, мы можем есть и сидячи, и лежачи. Але у ночь Пейсаху мы мусим есть только ось якраз прихилившися, нахилившися, альбо легчися, лежачи. Менавіта для того, каб виглядати як цари, опираючися на подушку. Такая пригожая песня. І яшчэ одну гаду я вам покажу сучасную. Гэта зроблено, ну не сучасную, 100 гадоў назад у Берліне мастаком Отто Гейсмаром. І тут уже, бачыце, чалавечкі пераўтварыліся, зноў вяртаюцца да самой традыцыі, той самой старой, пераклікаецца з тымі самымі гратэскамі. І тут уже просто такія чалавечкі, вот, якія робяць, ну, зараз распаўсюджана на нейкай рэкламе альбо нейкіх таких значных месцах вельмі простым чынам пазначаюць прысутнасць чалавека.
І щирі дякую всім, ашейним данк, зайд миргезун, штарк ун мацліях. Зайд, будьте здорові всім, усім дуже, не хворейте і, конечно ж, усіх вам творчих поспіхів.